Сапраўды, на выбарчых участках сёння ўсё па-святочнаму. Для прыемнай атмасферы музыка і гандаль з мінімальнымі нацэнкамі, для карысці кансультацыі юрыстаў і медыкаў. І гэта відавочна ўплывала на настрой людзей, які прыйшлі аддаць свае галасы за кандыдатаў. Марына Джалая з падрабязнасцямі. У фае каледжа мастацтва ў Мясакалоўскага гучаць музычныя акорды. Віртуознае выкананне прымушае спыніцца, паслухаць. Ці часта людзі, якія прывыклі жыць у хуткім тэмпе сучаснага жыцця, могуць дазволіць сабе такую раскошу ў гукі раяля. Сёння гэта даступна кожнаму. У канцэртнай залі каледжа таксама канцэрт. Тут гукі скрыпкі пад акампанімент раялю. Прыемна ўражвае не толькі духоўны пажытак. На ўваходзе ва ўстанову разгарнуўся гандаль з усяго 5% надбаўкай. Будзем радаваць нашай прадукцыі, то есть полуфабрикатамі, мясная прадукцыя, калбаса, нашымі булачкамі, тоже очень вкусныя, так што пірагі. Вольга Кузьмянкова спачатку прагаласавала, потым таксама падышла да вітрыны і не змагла дайсці з пустымі рукамі, а таварылася адразу на тыдзень. Нравіцца, очень прыемныя цэны. И на вид красивая продукция, и вкусная продукция. Поэтому я довольна, что пришла. Что покупали? Мясо? Мясо купила, печенку купила, колбаски купила. Все, что надо, я себе купила. У Доме профсоюзов кафе так само на день переотворили у буфет. А кроме кондитерских выработок, тут у великим ассортименте готовые стравы. Рулеты из рыбы, смаженки и шмат инших присмаков. Очень хорошо. Вот целый пакет и булочки, и колбаска, и все, очень все хорошо. А цены? Приемлемые. У залах, где проходят выборы, особная зона отведена для консультантов, юристов, работников страховых компаний и медиков. Чаще всего людей интересуют это проблемы, ну, безусловно, трудового законодательства. Это вопросы, связанные с заключением, изменением, расторжением особенно трудовых отношений. Социально-бытовые вопросы, жилищные вопросы. Парады от специалистов можно отрымать до 8 годин вечера, покуль будет должиться голосование. Марина Джала, Сергей Лукашук, телерадиокомпания «Гомель».